шляхі рэкі. Зусім не тыя, пра якія нам распавядалі на уроках замежнай рускай літаратуры ў школе. Ну там пра ямшчыка, які замёрз у степу і іншыя страхі-жахі. Шляхі рэкі гэта пра адвечнае. Гэта пра гандаль, палітыку, змяшэнне культур, пра шведскіх вікінгаў на землях сучаснай Беларусі. Задоўга да геапалітычных гульняў сучаснасці у той час былі свае гульні, не менш жорсткія і не менш зацятыя. Сёння, чытаючы сагі, летапісы, гледзячы навіны, мы можам перадузята ўспрымаць гісторыю, а не варта. Варта падумаць пра сэнсы, якія мы ў гэтай гісторыі бачым. Сёння пра сляды вікінгаў, шведаў на Панямонні. Што нам з гэтага і навошта? Вітаначкі на канале Гродна 1127. Мяне завуць Васіль Калач, і гэтым відэа мы працягваем серыю праграм пра нашыя стасункі з паўночнымі суседзямі. Так, прамовіце вы. А як жа шлях з варагаў у грэкі? Гэта ж Дзвіна, Дняпро, ну добра, Сож дадамо. А Нёман тут пры чым? А ўсё проста. Узгадайце, шмат казана і пісана пра тое, што варагі – гэта вайскова-гандлёвыя карпарацыі. Менавіта карпарацыі ў множным ліку. Іх не адна і не дзве, цесна на адным шляху. Безумоўна быў выкарыстаны і заходні рукаў – Вісла, Буг, Прыпяць і Нёман як добрая альтэрнатыва ўваходу на цікавыя да супрацы і гандлю тэрыторыі. Уздоўж Нёману знойдзены цэлы шэраг скандынаўскіх памятак. Нёман быў натуральным шляхам вікінгаў, праз які яны з Балтыкі рухаліся да Дняпра, а адтуль у Чорнае мора. Таму і багата на Панямонні скарбаў археалогіі. Напрыклад, з Ваўкавыску каштоўная дзіда з пяром прастакутнай формы, упрыгожаным срэбнай насечкай. А падобныя да ваўкавыскай дзіды 10-11 стагоддзя гэта частая знаходка на шведскай выспе Готланд і амаль на ўсіх селішчах шведскіх вікінгаў на абшарах Фінляндыі. У горадні ў 1975 годзе знойдзены абламаны меж 10 стагоддзя з седлападобным перакрыжаваннем. Лязо яго абламанае, але на пачатку ляза з абодвух бакоў захавалася падковападобнае таўро, пячатка майстра. Той меч знайшлі пры рыцці катлавана падчас пабудовы аднаго з цэхаў хімічнага комплексу «Азот». А гісторык-археолог і заснавальнік гарадзенскага музею Йозеф Яткоўскі усур'ёз лічыў, што горадню заснавалі вікінгі. Сучасныя даследчыкі не адкідваюць гэтай тэорыі. Усе мы ведаем, афіцыйныя даты заснавання гарадоў – гэта ўзгадкі ў пісьмовых крыніцах, а горадня нашмат старэй. Відавочна, што на беразе Нёмана не магла не ўзнікнуць факторыя. Шмат скандынаўскіх рэчаў паходзіць з ваўкавыскага гарадзішча Муравельняк 10-11 стагоддзя. Гэтыя рэчы маюць простыя аналогіі ў культурных слаях шведскай Біркі і Готланду. А яшчэ на Муравельніку адшукалі важны маркер скандынаўскага гандлю – Куфскі дыхрэм 738-739 гадоў. У Наваградку знайшлі гребені з арнаментам ды накладкамі, прымацаванымі свечкамі. Важны паказнік скандынаўскай менавіта вытворчасці – касцяны футурал на грэбень. Акурат у Панямонні, у гарадзішчы Кульбачына знойдзены вялікі скарб тыпова скандынаўскіх навершаў дзідаў і стрэлаў, менавіта гротаў, наканечнікаў, бо дрэва мае ўласцівасць парахнець за стагоддзі. А з Наваградку паходзяць дзве пацеркі з блакітнага і зялёнага шкла, 12 стагоддзя. А падобныя рэчы багата накапалі ў шведскай Бірцы. Асобныя знаходкі з Наваградку навукоўцы разглядаюць як падробку скандынаўскіх рэчаў. Гэта жалезная спражка, напрыклад, 10 стагоддзя з увогнутымі бакамі. Падобныя сустракаюцца таксама ў Бірцы, але шведскія інкруставаны срэбрам. А вось у Слоніме адшукалі круглы шалом вендельскай эпохі. А гэта, на хвіліначку, на пару стагоддзяў раней, чым тая эпоха вікінгаў. Аналогіі гэтага шалому сустракаюцца ў Швецыі і ў Кіеве. А наш са Слоніма вельмі добра захаваўся. Нават з кавалкамі скуры знутры. Безліч, проста безліч скандынаўскіх рэчаў знойдзена тут, у нас у Панямонні. Можам узгадаць падвеску з гальшанаў, ды вялікі скарб куфскіх дыхрэмаў з вёскі Ракаўцы Смаргонскага раёну, які налічвае 827 манетаў 10 стагоддзя. І, безумоўна, з шматлікіх артаў у сеціве мы ведаем пра
рунічныя камяні. Іх багата было раскідана на прасторах сучаснай Беларусі. Наш фармат не дазваляе засяродзіцца на апісанні ўсяго гэтага багацця, але ўсё ж адзначым, што і на Панямонні ля вёскі Лыскава стаяў камень з літарамі, якіх ніхто прачытаць не можа. З рунічным надпісам, зразумела. У тым сэнсе, нам цяпер зразумела, а для многіх і многіх нават у 20 стагоддзі тое была таямніца. Можна доўга пералічваць сотні артефактаў і праводзіць даўгія аналітычныя размовы, узгадваць іменітых даследчыкаў, але ці варта? Я ўпэўнены, хто тэмай зацікавіцца, той лёгка знойдзе і прыйдзе да нас у каментары. Менавіта там мы падыскутуем, а высновы ўсё ж зробім. Мы з вамі, як ні круці, неадрыўная частка еўрапейскага гістарычнага працэса, менавіта працэса, і нашыя продкі, безумоўна, былі ў тым працэсе важным звяном. 10 стагоддзе – момант фармавання дзяржаваў. Скандынавы прыйшлі да нас як аб'яднанні па прынцыпе вайны і гандлю, яшчэ не маючы дзяржаўнасці. І разам мы пачалі шлях да фармавання той самай дзяржаўнасці. Ад Полацка, Турава, Кіева, Ладагі да Вялікага княства Літоўскага, і менавіта скандынаўскі тып ваяўнічай дэмакратыі панаваў тут у нас у розных формах аж дакладна да канца 18 стагоддзя падзелаў Рэчы Паспалітай народаў. Калі я памыляюся, папраўце мяне. Паспрачаемся там у каментарах. І, канешне, не забудзьцеся падпісацца на наш канал, паставіць падабайку і абмеркаваць нашу сённяшнюю тэму. До сустрэчы!